Владимир Караткевич, бусел – символ Беларуси. Над усёй нашей краиной, наставивши белые ветры зикрылом, планируют буслы. Их многие-многие тысячи, кто лечил? На витчиках селянских хат, на древах, на колоннах старых разбураных палацаў, на слупах капліц сярод маладога зялёнага жыта, гнёзды паўсюль. І таму мне здаецца, што ў гэтыя дні, і не толькі ў гэтыя дні, зямлю нашу, Беларусь, можна назваць зямлёй пад белымі крыламі. Да пэўнай ступені бусел – сімвал Беларусі. Ёсць, вядома, дацкія буслы, апетыя Андерсенам. Ёсць буслы і ў іншых заходніх краінах. Ёсць яны і на поўдні, але на ўсход ад Беларусі, калі не лячыць сярэднюю Азію, яны ўжо амаль не водзяцца. Вось так і планіруюць буслы. Ветразі іхнія раскрылі над дрэвамі, пушысты хвост, як веерам, накрыў выцягнутыя ногі. А мне пад іхні палёт асабліва добра думаецца пра Беларусь, нашу радзіму.